выкладаю рускую мову і літаратуру ў Смаленскай гімназіі. Адначасова, як я кажу, вся моя астатняя дзейнасць гэта ёсць такая дадатковая дзейнасць да настаўніцкай. Адначасова маю дачыненне да беларускага літаратуразнаўства. І галоўнае, аб чым я сёння хацела паразмаўляць, і галоўнае, што я б хацела сёння паспрабаваць сфармуляваць на вялікай аўдыторыі, это такая досыць радыкальная тэма, над якой я ўжо даўно думаю, і ў 20-е годы нам бы, пэўна, зрабілі закіды за тое, што гэта нацдэмаўшчына, за тое, што гэта такая радыкалізацыя пытання. Але мне хацелася паразмаўляць з гэтым менавіта з калегамі, менавіта з настаўнікамі і паглядзець, які водгук знойдзе гэтая ідэя, гэтая стратэгія, якую я для сябе абрала цягам апошніх год. І хацела падразу падзякаваць спадарыне Наталлі Пракаповіч, бо насамрэч на самым пачатку гэтага шляху, калі я яшчэ ездзіла з інтэрв'ю па Беларусі, знаёмілася з іншымі настаўнікамі, з іншымі людзьмі, напэўна, Ігор Пракаповіч стаў адным з тых людзей, якога я пазычыла нейкія ідэі, пазычыла нейкія накірункі. Канешне, мы адзін у аднаго вучымся, і хацелася падразу сказаць дзякуй усім, хто сёння прыйшоў, таму што без зваротнай сувязі, без таго, каб мы калегамі нешта абмяркоўвалі, нічога не атрымаецца. І тэма, якую я абрала, і арганізатары пагадзіліся з ёй, гучыць так: беларуская перадусім, беларусізацыя адукацыі як падмурак кардынальных зменаў у сістэме. Такім актыўным людзям, як тыя, хто тут сабраліся, нам усім хочацца нешта змяніць, пераўтварыць сістэму, зрабіць, каб і нам было лягчэй, дзецям было лягчэй, каб гэта ўсё давалася нам са шчасцем. І насамрэч кожны з нас нешта спрабуе, кожны з нас нешта змяняе. І я таксама гэта шмат разоў спрабавала, і ніводны шлях чамусьці не адкрываў перада мной ніякіх перспектываў. Калі ты нешта пачынаеш у сістэме мяняць, сістэма яна пабудаваная настолькі жорстка, і па-другое, яна насамрэч пабудаваная не так ужо і блага пабудаваная. Так? У нейкіх сваіх канструктыўных момантах тая сістэма можа і не вымагае кардынальнай перабудовы, яна, напэўна, вымагае іншага зместу, іншага насычэння. І вось калі я кідалася і туды, і сюды, і розныя ўрокі спрабавала, і з дзецьмі ўсё рознае, ўсё гэта падавалася мне касметычным, ўсё гэта падавалася мне шляхам у нікуды, пакуль я сама не выйшла на шлях беларускага. І для мяне гэта было тым складаней, што я выкладаю рускую мову і рускую літаратуру. І перамагчы гэтую культуру, якая, на жаль, мне трэба яе перамагаць унутры сабе, і мы нават не заўважаем, наколькі яна ўнутры нас. Мне, як славесніку, гэта наогул вельмі зразумела, асабліва, калі я пачала на гэта звяртаць увагу. Перамагчы тую культуру, у якой мы нарадзіліся, у якой мы выхаваліся, у якой мы выхоўваем сваіх дзяцей, перамагчы на карысць культуры сваёй, пра якую мы нічога не ведаем, і да якой у нашых дзяцей, на жаль, ёсць сёння адмоўнае стаўленне у вялікай колькасці дзяцей. Гэта таксама складана, гэта яшчэ складаней, чым пераўтвараць любыя жорстка складзеныя сістэмы, але гэта, напэўна, у маім досведзе адзіны шлях, які перспектыўны, які я бачу мае водгук, мае вынік і дае асалоду таму, хто па гэтым шляху ідзе. Таму я вырашыла падзяліцца з вамі спачатку нейкім сваім роздумам на гэтую тэму, а потым даць нейкія практычныя моманты, як я выкарыстоўваю гэтыя свае думкі, фармулёўкі, аргументы ў працы з дзецьмі, з якімі я асноўны час размаўляю па-руску і пра рускую літаратуру і рускую мову. І насамрэч гэта настолькі нескладана, цікава і мае такі водгук ад дзяцей,
незвычайны і дае столькі нейкіх прыемных момантаў нам настаўнікам, но мы ж не можам радавацца заробкам сваім, мы ж не можам радавацца адносінам да нас грамадства і адміністрацыі, так? Але мы можам заўсёды радавацца водгуку ад дзяцей, і водгук, які ідзе ад дзяцей у адказ на тое, што ты ім даеш сваё, тое, што належыць табе па праву нараджэння, тое, што належыць тебе без усялякіх складанасцяў, проста таму, што ты нарадзіўся на гэтай зямлі. Гэта, канешне, такі незвычайны бонус, які таксама я адчула, кажучы так, мне тут гэты слух, зараз я так адцэнтруюся, на гэтым шляху, які я абрала. Гэта, канешне, нагадвае некую ідэалогію, гэта можа быць скарыстана як аргумент на карысць таго, што мы даем дзецям нейкія нацыяналістычныя погляды, так, але я лічу, што мы павінны не разважаць ідэалагічнымі катэгорыямі, а мець на ўвазе, што мы даем дзецям культуру гэтай зямлі, на якой яны нарадзіліся. Гэта не нацыяналістычная ідэалогія, гэта не гутарка пра тое, што адна нацыя і каштоўнасці адной нацыі маюць перавагу над каштоўнасцямі іншых нацый. Мы не кажам пра тое, што беларус, як чалавек, які проста назваўся беларусам, мае перавагу над некім ці над нечым. Гэта той радыкалізм, які мы не павінны скатвацца. Але мы кажам пра тое, што гэтая зямля нарадзіла гэтых творцаў. Гэтыя творцы у культуры, якую перадаюць нам у мастацтве, у архітэктуры, у літаратуры, у нейкіх звычаях, рытуалах, поглядах на жыццё. Гэтая зямля нарадзіла менавіта такую культуру, і адпаведнасць ёй ёсць адпаведнасць той зямлі, на якой ты жывеш. Я вырашыла для сябе, што гэта ёсць той баланс, у якім ніхто не можа нас папракнуць, што мы даем дзецям, як настаўнікі, нейкія радыкальныя погляды, якія могуць быць успрыняты ці інтэрпрэтаваны небяспечна. Згодна з нашай прафесійнай этыкай, мы не маем ніякага права навязваць дзецям ані свае палітычныя, ані свае рэлігійныя погляды. Але мы маем і права, і абавязак выхоўваць дзяцей у павазе да той культуры, в якой яны нарадзіліся, да той культуры, якая будуецца на гэтай зямлі. І, на жаль, апошнія 200 год, у тым ліку і ў першую чаргу з дапамогай школы, і наша сістэма адукацыі, і головы нашы і нашых дзяцей былі значна зрусіфікаванымі. І мы нават не заўважаем тых момантаў, праз якія гэтая русіфікацыя перадаецца. Нават калі я пачынаю прыкладам тлумачыць рускую фанетыку дзецям на уроках рускай мовы, я па звычцы, нават сёння на факультативе мне давялося сабе перапыняць, таму што я сказала, што у нас нема парнага гуку звонкага да гука х. У нас. У нас-то ён ёсць. Гэта ў іх няма. Але я па звычцы яшчэ кажу у нас. Ці прыкладам, калі я тлумачу дзецям развіццё класіцызма, так, і вось у нас там Ламаносаў, Дзяржавін, гэта ўсё дзеці павінны ведаць, і беларусы, і любыя дзеці ва ўсім свеце, гэта ўсё сусветная культура, культура багатая, цікавая, але я кажу ім, так, што ў Европе было адраджэнне, а ў нас не. У нас-то было, гэта ў іх не было. Але вось тое, што ў нас сядзіць, на жаль, яно ў нас вельмі часта спрацоўвае. Калі мы кажам з дзецьмі пра нейкія святы, калі мы кажам, размаўляем з імі пра нейкія вандроўкі, пра прыгожыя гарады, пра музеі, калі мы кажам пра багаты Санкт-Петербург, прыкладам, пра раскошную Маскву, калі мы ім кажам пра залатое кольцо России, правда, гэта само сабой, мімаволі з нас выходзіць тая русіфікацыя, якая, на жаль, яшчэ і сёння і адбываецца, і будзе адбывацца, і будзе ўзмацняцца, калі мы пачнем з ёй неяк змагацца на сваіх уроках. Але між тым, ведаючы, што мы, як настаўнікі, несём дзецям шчасце, так, шчасце ведаў, шчасце жыцця, шчасце гаспадарання на сваёй зямлі,
Мы у любым выпадку выходим на тое пытанне, што дае чалавеку магчымасць адчуваць сабе гаспадаром. Гаспадаром сваёй зямлі, гаспадаром свайго становішча, гаспадаром свайго жыцця. Гэта пытанне не нацыяналістычнае, гэта пытанне жыццёвае. І да іх дзеці прыходзяць у кожны момант школы, так, у кожны момант жыцця свайго ў сям'і, у кожны момант жыцця ў грамадстве. На жаль, сёння у нас, у кожнага з нас няма досведу гаспадарання на сваёй зямлі. Нават калі мы прыкладам пачынаем размаўляць пра адукацыю, так, вось мы размаўляем тэарэтычна пра тое, якія сістэмы адукацыі былі б нам цікавымі, на каго мы хацелі б арыентавацца, што мы хацелі б узяць для сябе, так, мы глядзім на Расію, можа, таксама можна паглядзець, у іх там больш такая прагрэсіўная ўсё ж такі мадэль зараз. Мы глядзім чамусьці на Фінляндію, яшчэ можам далучыць сюды досвед Японіі, так, што яшчэ ў нас там у руках, можа нямецкі нейкі, то бок ёсць нейкія сістэмы адукацыі, на якія мы глядзім так, як глядзяць нашы расійскія калегі са сваіх межаў. Мы не глядзім на чэшскую адукацыю, мы не глядзім на украінскую адукацыю, мы не глядзім на адукацыю польскую, мы не бярем гэтыя сістэмы, хаця гэтыя сістэмы гістарычна, яны да нас бліжэйшыя. Мы, прыкладам, усе ведаем пра Пушкінскі ліцэй, дзеці нашы ведаюць пра Пушкінскі ліцэй, калі добры славеснік у школе, так, ведаюць 19 кастрычніка памяці Пушкінскага ліцэя, але мы не памятаем, не распавядаем дзецям, не уводзім у іх культурны зварот нашага біопедтэхнікума, які працаваў у 20-е гады і ў якім адначасова навучаліся больш за 20 беларускіх паэтаў-пісьменнікаў, гэта нават болей, чым аднакласнікаў у Пушкіна, дзе адначасова выкладалі Якуб Колас, Азбукін, Кіпель, Ігнатоўскі. Это быў такое канцэнтрат беларускай навукі на той час, правильно? Мы распавядаем дзецям, яны у нас шмат хто ведае пра Екатерину, пра Дашкаву, пра Акадэмію навук расійскіх, і ніхто не ведае слова імбелкульт, да? І мы не заўсёды можам ім распавесці. І тут не важна, што мы выкладаем, і не важна, дзе мы выкладаем, але мы апелюем унутры сабе заўсёды іншых культур, замест таго, каб апеляваць да культуры сваёй, якая у нас ёсць. І ёсць культурай багатай, і ёсць культурай з незвычайным лёсам, на што дзеці заўсёды адгукаюцца. І несвядома, выпадкова, што мы так раслі. Мы выхоўваем нашых беларускіх дзяцей у такім беларускім, вельмі такім нашым ментальна стаўленні, што там усё добра, там, недзе, куды мы арыентуемся, а тут усё блага. І максімум, што можа зрабіць паспяховы вучань, максімум, што можа зрабіць паспяховы чалавек, гэта з'ехаць адсюль. І калі мы кажам, гэта ж у любым настаўніцкім калектыве ёсць такія расповеды, што вось была, сядзела сацыяльны педагог, зацюканая ўся, невядома якая, а тут попала ў лагер, значыцца, ад царквы прыкладам каталіцкай, хоп-хоп-хоп, і яна ўжо едзе ў Польшчу, якая малайчынка, як ёй пашанціла. І сапраўды ўсе ўспрымаюць гэта як шчасце, што чалавек з'ехаў, што чалавек адкрыў магчымасці ў сабе з'ехаць. Нашыя архівы забітыя бітком людзьмі, якія шукаюць сваіх каранёў на карту паляка. Яны шукаюць не сваіх каранёў, як сваіх каранёў, а яны шукаюць каранёў на карту паляка. І я сама часцяком чула, седзячы ў гістарычным архіве, а гэта вельмі цяжка. Это вельмі цяжкая праца, гэта проста 7 патоў сыдзе, пакуль ты знойдзеш гэтыя метрычныя запісы. Як над такой метрычнай кнігай дзяўчынка, прыгожая маладая дзяўчынка, яна раптам, яе скончылася цярпенне, яе скончылася тое, з чым яна запаслася, яна так бразнула і сказала, не мог палякам запісацца. То бок, яна размаўляе са сваімі продкамі, яна апелюе да іх, яна разважае пра іх, яна пра іх думае, але яна думае не пра тое, якімі яны былі, якімі яны жылі жыццё, а пра тое, што яны не запісаліся палякамі. І першы раз, на жаль, людзі здраджваюць сваёй радзіме і сваім продкам тады, калі яны вырашаюць з'ехаць
другі раз яны здраджваюць сваім людзям, сваім продкам. І наогул гэтай ідэі радзімы, калі яны прыходзяць у польскую амбасаду і кажуць: я люблю Польшу, я поляк, я люблю польскую культуру, пры гэтым не маючы да яе дачынення, хлусяць двойчы, і гэта, конечно, не тое, што мы як настаўнікі хацелі б іх выхоўваць. На жаль, на сёння няма адчування, што гэтыя дзеці, што мы, што кожны з нас гаспадары на сваёй зямлі. І гэтае адчуванне мы павінны шукаць, кожны праз нешта сваё. Яго ў нас няма не па нашай віне. Яго з нас 300 год вышкрабалі, стралялі, высылалі, яго ў нас свядома выразалі. І зараз, канешне, гэта вельмі складаны шлях, які мы павінны ісці назад. Я сваім дзецям гэтую фразу «гаспадар на сваёй зямлі» імкнуся казаць кожны раз, калі для гэтага ёсць нагода. Кожны раз, калі ў нас на уроках рускай літаратуры заходзяць пытанні пра тое, ці павінен чалавек прымаць рашэнне сам, ці ён павінен чакаць, што нехта прыме рашэнне за яго. Першы твор, у якім мы пра гэта гаворым, гэта «Царевна лягушка». Это ўжо ў 5 класе «Царевна лягушка», калі сыны, старшы, сярэдні і малодшы брат, бацька ім сказаў: пусціце стрэлу і выбірайце сабе жанок. І яны нічога не кажучы, без спрэчак, без нічога, мы так з дзеці, я кажу: дзеці, ну а як так? Ім сказалі, і яны пайшлі. Вось вы сёння, што б вы рабілі? Дзеці пачынаюць даваць нейкія варыянты, нават у 5 класе. І калі мы з імі разважаем пра тое, што далей было з гэтым Іваном Царевічам несчасным, так? І што ён плыў па цячэнні, вось усё ж Васіліса за яго прымала ўсе рашэнні, правда? І калі яму выпала самому стаць гаспадаром свайго жыцця, з памылкі, все пачынаецца з памылкі, з таго, што ён хапае гэтую скуру і кідае ў агонь. Так, трэба памыляцца, на гэтым шляху немагчыма не памыліцца, але каб ён не выкінуў тую скуру, ён бы ніколі не зняў гэтае чараўніцтва з лягушкі. Правільна? І мы з імі разглядаем сказку «Царевна лягушка» менавіта з гэтага погляду, што адбываецца з чалавекам, калі ён прымае сам рашэнне. Так, ён памыляецца, так, ён цяжка ідзе да сваёй мэты, так, яму даводзіцца кінуць свой утульны палац і ісці праз балаты, пра ўсё. Прычым ён жа паўтарае той самы шлях, які ён паўтарыў за астралой, так? Ён жа ішоў таксама балатамі, лясамі, але ён ішоў па чужой волі, а зараз ён ідзе па сваёй. І ўжо ў 5 класе ідзе гутарка пра тое, што ты павінен браць адказнасць за свае рашэнні, ты павінен гаспадарыць у сваім палацы, на сваёй зямлі, па сваім жыцці. І дзеці, і руская літаратура дае незлічоную колькасць такіх выпадкаў, таму што рускія пісьменнікі усе жылі, такія топавыя пісьменнікі, якіх мы вывучаем, яны жылі ў апазіцыі сваёй дзяржаве, яны жылі ў апазіцыі русіфікатарскай палітыцы, і шмат ёсць прыкладаў таму, што, як сказаў Пушкін, то спор славян міжду сабою, праблемы з беларускімі землямі ў іх былі заўсёды, і ёсць шмат прыкладаў, калі рускія пісьменнікі вырашалі гэтыя праблемы на карысць нашых зямель, таму што яны адчувалі праўду ў тым, каб кожны народ меў права на самавызначэнне. Гэтыя сітуацыі ў нас з дзецьмі здараюцца ледзь не на кожным уроке. Калі мне даводзіцца ім сказаць, трэба быць гаспадарамі на сваёй зямлі. Аднойчы дзеці, канешне ж, у мяне спрасілі. Па-першае, яны спрасілі, што гэта значыць, як гэта на практыцы. А па-другое, а навошта? Ну, а навошта? Таму што гэта цяжка быць гаспадаром на сваёй зямлі. Гэта трэба прымаць рашэнне. Гэта трэба, калі ты гаспадар у сваёй хаце, ты шмат чаго не будзеш цярпець. Калі ты жывеш недзе прымай, да, то ты, хочаш не хочаш, але ты церпіш. І таму можна зразумець тых людзей, якія кажуць, усё адно, мы заўтра будзем Расіяй. Таму што, такое існаванне, як у нас, не то і не сё, і не слуга, не гаспадар, так? Гэта ж цяжка трываць чалавеку, чалавек прывык уладарыць, ён прывык быць гаспадаром. І дзеці ў мяне спыталіся спачатку, што гэта значыць. Гэта таксама шырокае поле для гутаркі. Тут можна распавядаць, пачынаць з жыцця, калі ў цябе ёсць свой пакой,
І ти там у гэтым пакоі все кладзеш так, як табе падабаецца, а не так, як кладуць нейкія дарослыя. Што гэта твоя кватэра, у якой твоя сям'я жыве па сваіх законах, але не па законах цёці Надзі з суседняй кватэры, якая вам кажа, у колькі класціся спаць, ці у колькі ўставаць, ці куды хадзіць у магазин, направа ці налева. І гэта тычыцца краіны, калі сама краіна вырашае, дасылаць ёй войскі ў Сірыю, ці размяшчаць ёй базы, ці яшчэ нешта, ты будзеш вырашаць сам. Можа, ты прымеш такое самае рашэнне, як ты прымаеш яго зараз, можа быць, але ты прымеш яго сам. Любому дзіцёнку гэта падаецца прывабным. Дзеці, пакуль іх не пераламалі дарослыя, яны растуць людзьмі, якія хацелі б гаспадарыць у навакольным свеце, якія хацелі б самі складаць правілы. І тады ўзнікае наступны вопрос, а як? Як зрабіць гэта? І тады я кажу дзецям, што ёсць на сёння толькі адзін шлях, які выпрацавалі ўсе дзяржавы. Нема іншага. Такі досвед. Мы можам колькі заўгодна казаць, там і тое, і сёе, і розныя варыянты прапаноўваць, але на сёння шлях да таго, каб стаць гаспадаром на сваёй зямлі, ляжыць толькі праз нацыянальную культуру. Нават у амерыканцаў, якіх любяць адразу прыводзіць у аргумент дзеці, у іх жа ўсе аргументы напрацаваныя ўжо, нават амерыканцаў, якіх нібыта няма сваёй мовы, яны стварылі сваю мову, настаўнікі англійскай мовы мяне падтрымаюць, гэта не тая англійская мова, на якой размаўляюць у Англіі, больш за тое, яна прынцыпова не такая. І амерыканскі англійскі ў прынцыповых момантах адрозніваецца ад англійскага, таму што ім так было больш зручна і таму што гэта краіна пабудаваная іншымі людзьмі па іншых законах. Нема на сёння іншага шляху да такой пазіцыі, як шлях праз нацыянальную культуру і праз мову. Але у нашых дзяцей, я ім заўсёды гэта кажу, у нашых дзяцей ёсць магчымасць неверагодная, магчымасць, якой няма ні ў каго з дзяцей іншых, у іншым свеце. Дзеці вельмі любяць быць падобнымі на ўсіх і знаходзіцца ў такой сітуацыі непадобія. Беларуская культура полілінгвістычная. На нашай зямлі культура стваралася на 4 мовах. На рускай, на беларускай, на польскай і на ідыш. У нас 4 мовы, 4 моўныя шляхі, і пісьменнікі, паэты, мастакі, якія тут рабілі на гэтай зямлі, яны маглі дазволіць сабе рабіць гэта на якой заўгодна з гэтых 4 моваў. У нас нават татары мелі права размаўляць на сваёй мове, пісаць кнігі на сваёй мове, і старабеларускую мову мы вывучаем праз кітабы, праз татарскія кнігі, дзе яны сваёй графікай пісалі на старабеларускай мове. Правильно? То бок гэта такая унікальная зямля, якая, па-першае, дазваляе кожнаму быць самім сабой. Дзе яшчэ вы, дзеці, можаце знайсці такую зямлю, на якой кожны мае права на самарэалізацыю на той мове, якая мне больш даспадобы. Мне больш даспадобы беларуская, таму я з вами размаўляю пра гэта па-беларуску. Так, на уроках я магу паразмаўляць па-руску, беларуская літаратура. І з гэтага пачынаюцца ўжо шлях саміх гэтых дзяцей, калі яны пачынаюць разумець, што яны знаходзяцца ў вельмі рамантычных абставінах. Яны знаходзяцца ў абставінах, калі яны павінны змагацца за справядлівасць. Дзеці вельмі любяць змагацца за справядлівасць усе, і двоечнікі больш за выдатнікаў. Яны апынаюцца ў той сітуацыі, калі ім прапануецца стаць абаронцамі сваёй зямлі. Дзеці вельмі любяць быць абаронцамі. Яны спачатку абараняюць маленькіх коцікаў, якія бегаюць там па двары, так, абараняюць ад усяго свету. І яны вельмі мужныя ў гэтай абароне, яны ідуць на сапраўдныя подзвігі. А ты ім даеш магчымасць абараніць зямлю сваю, на якой ты жывеш. Яны з вялікай радасцю адгукаюцца на гэтую магчымасць. Але, канешне, я не спецыяліст у мове ідыш, не спецыяліст у мове польскай, але я магу ім тлумачыць, якая розніца паміж тым, як ты рэалізуешся на мове рускай і як ты рэалізуешся на мове беларускай.
Руская мова створена народом, який живе на великих обшарах, на великих просторах. Руская мова створена народом, який, і гэта не добра, не блага, гэта просто характарыстыка, які мае імперскія амбіцыі. Гэта вялікі народ, ён павінен распаўсюджвацца, ён павінен захопліваць новыя тэрыторыі. Гэта не таму, што яны такія благія, а гэта іх характар. Ёсць шмат людзей, і навокал нас таксама. Звычайна яны канцэнтруюцца ў той групе, якія называюцца свякроўкамі, якія лічаць, што іх правілы верныя, што маладая сям'я, якая побач, павінна жыць па іх правілах. І не заўсёды гэта блага. Свякроўкі пражылі жыццё. Яны не так, чтобы нічога не разумелі. І часцяком яны разумеюць значна больш, чым маладая сям'я. Але ў іх проста, у гэтай нацыі, у гэтага народу няма іншага досведу. Яны павінны дыктаваць свае умовы. І ў іх такая мова. У іх мова велічезных сінанімічных шэрагаў. У іх мова, у якой адно слова можа мець шмат нейкіх графічных спосабаў выразіцца, пры гэтым не адрозніваючыся сэнсамі, асабліва для нас. Для нас усё ж такі руская мова ува ўсім яе багацці, яна недаступная. Бо мы і навокал сабе чуем нашу, збеларусізаваную нашу рускую мову. Так, і нават рускія не ўсе сёння валодаюць гэтым багаццем, якія дае, бязмежным амаль што багаццем, якія дае мова. У іх зусім іншы сінтаксіс. Так, у іх вельмі развітыя прыметнікі і дзеепрыметнікі, чаго ў беларускай мове не шмат. Так? Гэта ўсё адлюстроўвае менталітэт людзей. Гэта людзі дзеяння, у іх шмат дзеясловаў, у іх шмат дзеяслоўных формаў. Так? І гэта ўсё, канешне, не нарадзілася само сабой. Не тое, што прыйшоў Ламаносаў і даў ім нейкія катэгорыі граматычныя. Гэта складалася з цягам часу, як развівалася гісторыя, як складаліся гістарычныя абставіны, і мова фармавалася, канешне, менавіта такой. А беларуская мова, мова інтравертная, мова, якая ідзе ўглыб, мова, якая вельмі чула ставіцца да сэнсаў, мова, у якой сінанімічныя шэрагі нават не столькі сінанімічныя, таму што цяжка часам адшукаць, да? Балота і дрыгва. Цяжка адшукаць, чаму іх можна паставіць у сінанімічны рад. Гэта мова людзей, якія знаходзяцца заўсёды на памежжы. Мы прымаем у сябе усе культуры, якія побач, і мы іх пераплавляем у адну мову. Гэта мова чалавека вясковага, таму яна вельмі трапная, таму яна перанасычана хутарковымі нейкімі словамі. Так? У нас няма такога стылістычнага падзелу, як у рускай мове. Так? У нас няма царкоўных славянізмаў, як такой прыметы кніжнага стылю. У нас зусім іншая мова, не толькі лексічна, а ў першую чаргу граматычна, морфалагічна, сінтаксічна. Гэта зусім іншы досвед, зусім іншы менталітэт. І калі ты пачынаеш адказваць на пытанні свае, унутраныя, пытанне чалавека, які жыве паміж цывілізацыямі, пытанне чалавека, які жыве на такім культурным востраве, калі ты пачынаеш адказваць сродкамі мовы іншага народу, у якога заўсёды былі іншыя задачы, ты не можаш сабе адказаць. Гэта таксама не моя думка. Гэта мне аднойчы напісаў студэнт, якім я заўсёды на першым занятку задавала пытанне, што для мяне беларуская мова. Канешне, 80% дзяцей пісалі якую-небудзь адмазку, да матчына мова, моя родная мова, бранцішак старына, буслы. Ну, вось гэтае ўсё, так, што ім укладаюць завучы па выхаваўчай працы. 20% дзяцей, яны звычайна пішуць нешта ад сэрца. Прычым з гэтай 20% 19 напішуць нешта адмоўнае. І гэта добра. Гэта значыць, што мова выклікае ў іх пачуцці. Гэта значыць, што яны хацелі б, але не бачаць як ці дзе. То бок адмоўныя рэакцыі гэта заўсёды лепш, чым вось гэты набор стэрэатыпаў, якія яны могуць выдаваць.
Дык вось 19 з гэтых 20 напішуць што-небудзь такое рэзкае, з чым можна потым працаваць, з чым можна потым прачацца. А вось адзін напіша што-небудзь такое, што ты потым бярэш як аргумент. І напісаў хлопец, студэнт, што я вельмі шмат часу не мог адказаць сабе на пытанні, шмат якія. У мяне не атрымлівалася з дзяўчатамі, у мяне не атрымлівалася пабудаваць нейкія сталыя адносіны, покуль я не прачытаў «Людзей на балоце» Меліша. І калі я прачытаў, і неяк так мне прачыталася, ён піша, што я зразумеў, які я. І я зразумеў, якая яна. І я зразумеў, што это не таму, што я нейкі там благіць, у мяне нешта не тое, ці неяк не складаецца, а што вось, гэта такая гісторыя, што я такі нерашучы, а яна рашучы. Гэта не блага, гэта не кажа пра мяне, як пра нейкага чалавека, там, зломка, так? А гэта, ну, так ёсць. Так ёсць. І мне стало лягчэй. Я тады стаў чытаць беларускую літаратуру на беларускай мове. Гэта мы не можам гэта сказаць дзецям у лоб. Мы не можам сказаць, ідзі чытай Меліша, тебе адразу стане прасцей. Ён жа не пойдзе тады чытаць, конечно. Але гэта як прыклад таго, што на пытанні, якія нараджаюцца ўнутры чалавека, народжанага тут, адказ, і гэта відавочна, дае толькі тое мастацтва, якое нарадзілася таксама тут. Бо ўсім іншым, перад усімі іншымі мастацтвамі, паўстаюць іншыя пытанні. Просто таму, што так складаецца гісторыя. І гэтыя аргументы для дзяцей аказваюцца разумнымі. Яны пачынаюць задумацца. То бок я не навязваю ім думку пра тое, што беларуская мова твоя матчына мова. Гэта даўно неправда. Это уже некалькі пакаленняў неправда. Мы не пачинаем ім казаць, што мы павінны ведаць сваю родную мову, таму што яна наша родная. Нічога мы не павінны такім. Але мы адказваем на патрэбы любога чалавека, які хоча даведацца нешта пра сябе, пра сваё жыццё, хоча знайсці нейкія адказы. Адказы пра сябе ты знойдзеш толькі ў сваім. Калі гэта ўсвядаміць, тады, канечне, нам прасцей думаць пра тое, што мы будзем гаспадарамі на сваёй зямлі і мы будзем гаспадарамі ў сваёй адукацыі. І мне падаецца толькі тады, калі мы ўсе на кожным з нашых урокаў, неважна, што гэта будзе за урок, які гэта будзе прадмет, калі мы пачнем казаць пра тое, што мы на гэтай зямлі, у гэтых варунках і абставінах, у гэтай гісторыі і культуры, у гэтай гісторыі нашай школы, як яна развівалася і куды яна ішла, мы павінны пабудаваць такую сістэму адукацыі, якая будзе падабацца нам, не фінам, не японцам, не рускім, не немцам, а нам, беларусам, улічваючы нашы тут праблемы геапалітычныя і ментальныя, праблемы, што мы любім чужое болей за сваё, праблемы таго, што нам заўсёды падаецца нібыта дзесьці лепей, чым на сваёй ралі. Так, праблемы гэтага непрыняцця сваёй першароднай вясковасці, непрыняцця сваёй мовы, што мы гэта можам зрабіць толькі, калі будуем сістэму пад сябе. Толькі калі мы яе будуем так, як трэба. Я не бачу іншага шляху, каб мы ўсе разам мянялі сістэму адукацыі, калі толькі не праз сваё. А калі праз сваё, тады мы, канешне, павінны браць у дапамогу дзяцей. І дзеці сапраўды адгукаюцца, вельмі адгукаюцца. Калі тэарэтычная частка не выклікае пытанняў, я раскажу зараз, як гэта выглядае на практыцы. Сёння ў мяне завуч запыталася, так, у нас там нейкі флешмоб, як заўсёды з раніцы прыйшла паперка з аддзелу адукацыі, так, усім правесці флешмоб, чытаем разам з мамай. У нас такі аддзел, у нас заўсёды ўсё прыходзіць у той дзень, калі трэба. То есть у нас з раніцы прыйшло, увечары ты ўжо павінен несці працы ў рано, здаваць, потом засядае журы. У нас так заўсёды. І вось сёння з раніцы яны дастаюць это пісьмо, флешмоб чытаем з мамай, бягуць, канешне, адразу да мяне, дайце тэкстаў. Што чытаць разам з мамай? Я кажу, зараз лезу ў стол, дастаю Янку Купалу. Яна побачила, кажа, не надо. Ну, потому что уже я таки националист у нас в районе, что они уже хвалюются, что я, может, перебираю эти.
Тому не надо. Не пошли, взяли, наприклад, там Твардовского, чи там Високовского, так? Есть кого взять у великої братії. А у нас нет, списа не было, но они не... Спис есть на сайте. О, бачите? Нет, ну у нас по-поверски, у нас никто не пошел. Спис віршів, які можна читати. Да, был спис? Был спис. И причем там написали творы, а белорусские тут только назви. Русские увогуле творы, а белорусские амаль только назви. Бо нема де взять в интернете. Без творов. Ну это ж як завсюди. Ну, нашим не дослали текстом. Нашим дослали просто флешмоби. Я не повинна шукати самі тексти. Ви хотіли щось спитати? Зараз? Можно зараз, типа, после. Ну, коли терміново, питайтесь. Смотрите, за моего пункту я человек, Александр, мне кажется, я выкладаю и в комеле, и в школе РУНРУ, и выкладаю таблику політології. Тому, коли слово прозвучало третій раз, напевно, мені треба дати своє тлумачення, на чому я буду не прав, але мені 3 рази зарезало слово націоналізм, і воно мені подалося так, звучало як некое оправдання перед кимось, що ось тут некий націоналізм. Есть слово национализм, и оно у политологии классичное, має зовсім нейтральне оттенок. Национализм – это здоровое сенсование своей принадлежности к родине, и життя так, як будто ти живеш на родині, со своими коштовностями, со своими традициями, шануванням своей історії. А есть інше поняття – альбо шовінізм, альбо нацизм. Это означает, что ты ставишь свое особистое, своего народа, мову, культуру на шмат вышей, чим інших народів. Мне здається так, що у початку 90-х це слово націоналіст, воно стало неким язиком, які почали навішувати на всіх, хто розмовляє по-білоруську, хто читає Янку Купалу. І коли ми починаємо оправдуватися, що ми не націоналісти, з моєго пункту гледження, з пункту гледження класичної теорії політології, це робити не треба. Давайте розмовляти по-білоруську, давайте читати Янку Купалу, і наогул слово націоналіст не вживати, тому що це не натурально. Коли слово націоналіст, воно становиться як Некий ярус. Я вас розумію, але я шмат розважала менавіта над націоналізмом не у рамках, не в межах класичної політології, а в межах просто практики використання і гэтага слова, і інших категорій. Так? І для мяне нават слово «націоналіст» яно сапраўды мае нейкую адмоўную канатацыю менавіта таму, што ў нас шмат нацый, і кожная з іх мае і жаданне, і права жыць па сваіх нейкіх правілах. Так? І тады мы вымушаны будзем казаць рускі нацыяналіст, беларускі нацыяналіст, габрэйскі нацыяналіст. Мне вось не падабаецца наогул гэтае слово, в якім ляжыць у аснове слова «нацыя». Бо нацыя беларуская, яна хутчэй не так звязана з нацыянальнасцю, так, як прыкладам там нацыя французская, а хутчэй звязаная з геаграфічным нейкім становішчам. Таму для мяне асабіста слова «нацыяналіст» не ў сэнсе 90-х гадоў, усіх астатніх, там, свядомых і так далей. Ну, патрыёт я за Толстого не люблю, так само мне неяк не ляжыць. Але разумееце, што дзеці, яны максімалісты заўсёды. І калі дзецям пачынаеш шмат казаць пра нацыянальнае, шмат казаць пра беларускае, яны вельмі хутка скатваюцца ў тое, што мы можам назваць першанацызмам, на жаль. Да? Дзеці, асабліва дзеці такія імпульсіўныя, халерычныя, дзеці, якія адгукаюцца на настаўніка, і дзеці, якія хацяць бегчы папярод настаўніка, якія хацяць рабіць болей і неадкладна, і зараз. Так? І я таму заўсёды стараюся неяк сцішыць і сябе і дзяцей, каб гэта было карэктна. У адносінах да іншых нацый, іншых дзяцей, іншых моў, так, іншых культур, таму што
Беларусь все ж таки более культурная, более лингвістичная країна. Хоча я розумію, що це слово у натуральних варунках не повинно нести ніякої мовної конотації. Але я вимушена і себе навіть неяк спиняти, ви бачите, я завжди спиняюся на цій межі і кажу, не націоналізм. Тому що, на жаль, і сама маю таку склонність, як чоловік такого темпераменту більш колеричного. Я, прикладом, завжди думаю, міністр едукації не білорус. І б'ю себе по руках, тому що так нельзя. Так нельзя. І тим більше на Білорусі так нельзя, тому що національність не визначає ніяких інших якостей, окрім як національності. Тому ми кажемо про культуру цієї землі, я б так сказала. Ось, я вже не ведаю, куди я повинна вернутися, у який момент, да? Флешмоб, да. Так ось, адштурховуючися з гэтага флешмоба, што мы можам рабіць як настаўнікі, як класныя кіраўнікі, як людзі, якія выхоўваюць дзяцей? Ставіць беларускае перадусім. Калі мы прыклад кажам, Максім Богданович, ягоны лёс, нагадвае лёс Лермонтова. Лёс Лермонтова няхай нагадвае лёс Максіма Богдановича. Хаця гэта храналагічна неправільна, і хаця гэта храналагічна будзе нацягваць, але няхай будзе так. Калі мы распавядаем, я буду прыклады магу толькі са сваёй прыводзіць са свайго настаўніцкага досведу. Калі я расказваю пра Пушкіна, мы заўсёды з дзецьмі чытаем клеветнікам Расіі. І мы заўсёды разбіраем гэтую сітуацыю, калі Пушкін напісаў клеветнікам Расіі, з-за якога ён пасварыўся з Міцкевічам, са сваім сябрам вельмі такім надзейным, і Міцкевіч і Пушкін вельмі сябравалі, і нават Пушкін ставіў Міцкевіча вышэй за сябе. Некалі яны сутыкнуліся ў калідоры в адным, і Пушкін, а Міцкевіч рускую мову ведаў блага, а калі папаў у Петербург, так яшчэ і знарок стаў па-руску размаўляць з такім акцэнтам, што яго ніхто не разумеў, бо ён быў якраз нацыяналіст, толькі што літвін. І Пушкін адышоў у бок і сказаў: «Пастаранісь, двойка, туз ідёт». І вось з гэтым Міцкевічам ён пасварыўся на вершы клеветнікам Расіі, таму што там ён ухваліў задушэнне польскага паўстання, там ён ухваліў імперскую палітыку Расіі, і князь Вяземскі, у якога, канешне, наша прозвішча, але ён не мае ніякага дачынення ні да палякаў, ні да нашых земель. Князь Вяземскі напісаў ему, што паэт, я перейду на русский, поэт, конечно, может иметь свои политические взгляды, но совсем не обязательно их высказывать в стихах. Сделала ему такую заўвагу, бо Пушкін, конечно, выступіў як махровы рэакцыянер. Ці прыкладам, калі мы распавядаем пра Некрасава, я не шмат распавядаю пра тое, як Некрасаў перажываў за страданні рускага народу, таму што ён не шмат перажываў, ён прыўкрасна жыў у багатым доме, ён ездзіў на паляванне, ён меў, як памешчык кожны, ён меў вельмі такія багатыя надзелы зямлі, быў, як усе памешчыкі, канешне ж, прыгоннікам, але Некрасаў для таго, каб мець магчымасць выдаваць свой часопіс «Современник», быў, вымушаны ці не вымушаны, але ён напісаў оду Мурав'ёву вешальніку і напісаў оду менавіта за тое, што Мурав'ёў жорстка задавіў паўстанне Каліноўскага, і напісаў такую оду, што назаўтра студэнты петербургскіх вузаў рвалі ягоныя партрэты, укладалі ў канверты і высылалі па адрасе Некрасава. Ён вельмі цяжка перажываў гэта, ён не чакаў такога грамадскага асуджэння, якое на яго абрынулася. І мы, канешне, размаўляем з дзецьмі не пра тое, што Волга-Волга весной многоводной, ты не так заливаешь поля, да, как великую скорбью народной переполнилась наша земля, а мы гутарам з імі пра тое, што рускі чалавек будаваў такую сістэму пад сябе, а тыя людзі, якім яны неслі гэтую сістэму, тыя людзі, якія паўставалі супраць гэтай сістэмы, тыя людзі, якія не ведалі прыгонніцтва па сваёй гісторыі, у чым яны апынуліся, у якіх варунках. І ці гэта добра, калі ты не гаспадарыш на сваёй зямлі і вымушаны жыць так, як жыве суседні народ і сам пры гэтым пакутуе.
Ці калі мы зараз ось читаем Недоросля, то мы читаем яго, канешне, праз прызму Екатерины, якая купавала першая Рэч Паспалітую, і дзеці ўжо, ну калі яны мае падрыхтаваныя, то для іх это не дзіва, да, што імператрыца Екатерина могла быць не добрай, а благой прыкладам. Што тычыцца іншых моваў і іншых прадметаў, іншых літаратур, то тут магчымасцяў размаўляць з дзецьмі пра Беларусь таксама вельмі шмат. Інбелкульт, які паўстаў у 20-е годы, за некалькі год свайго існавання, 10 год не прайшло, пакуль іх не ператварылі в Акадэмію навук, не взялі пад крыло Акадэміі Маскоўскай, расійскай. Інбелкульт за лічаныя гады стварыў на беларускай мове матэматыку, геаграфію, краязнаўства, гісторыю, лінгвістыку сваю беларускую. Мы па сёння карыстаемся тымі рэчамі, якія зрабіў Інбелкульт. Людзі, якія не мелі вышэйшай адукацыі. Да? А чаму не мелі беларусы вышэйшай адукацыі? Таму што быў закрыты Віленскі універсітэт, і законам было забаронена мець вышэйшую адукацыю на нашых землях. І калі мы кажам, што людзі самавукам ішлі да таго, да чаго яны ішлі, нават калі Ламаносаў ішоў са сваіх Халмагор пешшу з рыбным абозам у Маскву, ён шоў некуды. Ён шоў у грэка-лацінскую акадэмію, ён ішоў да імператрыцы, ён ведаў, што яна, калі ён добра да яе падыдзе, пабудуе акадэмію навук. А нашы навукоўцы ішлі ў Менск не ў грэка-славяна-лацінскую акадэмію, а толькі ў настаўніцкія семінарыі, у якіх ні слова не выкладалася па-беларуску, у якіх і было вядома, што куды б ты не прыйшоў, да якой імператрыцы ты б не звярнуўся, цябе не дазволяць універсітэт на сваёй зямлі. І гэтыя людзі самавукам, самапехам, самаходам паднялі за 5 год навуку да невядома якой ступені. Мы ж можам пра гэта распавядаць і на геаграфіі, і на матэматыцы, і на фізіцы, паўсюль. І казаць, канешне, вісіць Эйнштэйн, ну, зразумела, усе яны вісяць на сценах, все яны таксама малацы, але і мы мелі сваіх малацоў, і гэтыя малацы былі яшчэ малатчэйшыя за ўсіх іншых. Таму, канешне, калі мы разважаем з дзецьмі пра што бы то ні было, мы павінны, я лічу, пачынаць беларускага. Потым, што тычыцца дыдактычных матэрыялаў, так? Дыдактычныя нашы матэрыялы, якія мы прапануем дзецям. Мяне, прыкладам, не задавальняюць тыя дыдактычныя матэрыялы, якія я магу набываць у крамах. Мы з дзецьмі не карыстаемся этымі друкаванымі сшыткамі, таму што там усё адно такі даволі аднастайны набор гэтых практыкаванняў. Мы амаль не пішам пераказаў і дыктовак са зборнікаў. Усё гэта я ім складаю сама і тут забіваю некалькіх зайцаў. Таму што, па-першае, гэта няма дзе спісаць, а па-другое, я сама адказваю за змест таго, што яны пішуць. Таму што калі ты гартаеш зборнікі пераказаў ці зборнікі дыктовак, якія нават сёння нам прапануюць прыкладам настаўнікам рускай мовы. У беларускай мове, канешне, з гэтым прасцей, але нават настаўнікам рускай мовы нам прапануюць пра такога прыўкраснага графа Суворава, які ён быў класны ваяка, хаця Сувораў задушыў паўстанне Кастушкі, і менавіта Сувораў вывез бібліятэку, якая зараз падмурак публічнай бібліятэкі ў Санкт-Петербурзе. Гэта бібліятэка нашым народам складзеная і нашым народам створаная, а яна зараз публічная бібліятэка Санкт-Петербурга. Так? Дзеці ж не ведаюць, яны ж думаюць, о, Санкт-Петербург, о, публічная бібліятэка, а гэта ўсё скарбы нашага народа. Ці прыкладам заўсёды там такія цёплыя, прыемныя тэксты пра Ахматову, пра Чехова, пра Пушкіна, вельмі тэксты выхаваўчай моцы, сапраўды добрыя тэксты. Але як пра нашых, так паставяць не пра Купалу, правда? А паставяць пра Белыніцкага Бірулю. Прычым напішуць там пра гэтага Белыніцкага Бірулю ўсё тое, што яны пішуць заўсёды. Кахаў сваю зямельку, да? Там, значыцца, пакутаваў і памёр. Ну, то бок тое, што Белыніцкі Біруля ўбраў, скарына падставіў і той же самы тэкст. Так? Немагчыма знайсці тэксты пра белпедтэхніку, немагчыма знайсці тэксты пра Інбелкульт,
немагчыма знайсці тэкстаў пра нашых беларускіх паэтаў і пісьменнікаў гэткай самай цеплыні эмоцый, якія ёсць пра рускіх пісьменнікаў. І таму, канешне, калі ты складаеш іх сам, калі ты сам, а мы ж ведаем, колькі там павінна быць арфаграм, піктаграм, словаў, так, якія туды правілы ставіць. Гэта ўсё насамрэч не складана, а калі гэта з году ў год, то ў цябе ўжо збіраецца такая колькасць матэрыялу, і ты ўжо кум каралю, ты ўжо валодаеш уласнай дыдактыкай прыклада. Яшчэ я не класны кіраўнік, мяне не ставіць на класнае кіраўніцтва, першае, бо я адмаўляюся, па-другое, бо я папсую дзяцей у межах без гэтага натуральнага паліталагічнага тэрміну. Таму мы, канешне, з імі вельмі шмат вандруем. І ўжо склаліся ў мяне некаторыя вандроўкі. Дзеці, канешне, ад пачатку вельмі са мной ездзілі неахвотна. Бо ім прапануюць, напрыклад, значыцца, Мікалаеўшчыну і музей пчол. Или там, значыцца, вязанку і якія-небудзь дрэсіраваныя сабакі. То бок да беларускага складніку абавязкова прышчапляюць што-небудзь такое, каб дзеці ўжо узбудзіліся і паехалі. А у мяне вандроўкі прынцыпова толькі беларускія, і прынцыпова туды ездзяць толькі тыя дзеці, якія жадаюць. Ніякіх дадатковых адзнакаў за гэтай вандроўкі не бывае. То бок едзе хто жадае. Ну і паколькі слава ж хутка ідзе, гімназія ў нас невялікая, то сёння мы, канешне, нават некаторыя бывае разы, што прыходзіцца сказаць так: ты себе плохо паводзіў, ты не едзеш, ці наказаць. Таму што ўжо не хапае месца ў аўтобусе. Просто я хутенька скажу, якія дзве самыя ўдалыя ў нас вандроўкі ёсць. Самая ўдалая вандроўка, якая ў нас была, мы замаўляем аўтобус «Ура» праз сектор турызма. То бок плацім мы толькі за аўтобус і плацім мы толькі за экскурсіі там. Я заранее тэлефаную ў музей, кажу, што мы прыедзем. Ну, гэта выходзіць танна. І гэта выходзіць для нас добра, таму што мы самі сабе гаспадары, зноў жа, гаспадарам у сваіх вандроўках. Самая ўдалая вандроўка, дзеці ездзяць кожны год, гэта вязанка, Ракуцёўшчына, Залессе. Вязанка, Ракуцёўшчына, Залессе, то бок мы едзем спачатку, і яна атрымліваецца вельмі змястоўнай. Чаму? Таму што вязанка, гэта акрамя таго, што Янка Купала, гэта вясковы быт цалкам. Ракуцёўшчына – гэта шляхецкі быт, гэта ўжо шляхціч такі мелкі, а Залессе – гэта магнатэрыя. І мы не толькі едзем па мастацкіх месцах, але мы адначасова глядзім вось гэтай гістарычнай перспектыве і як жылі беларусы, і як гэта ўсё рушылася. І гэта вельмі прыгожая вандроўка, і яна пачынаць, а зараз і вязанка купалаўская, вельмі класна зроблены музей, калі хто не быў, не вазіў дзяцей, там все гэтыя куфры, канешне, стаяць, і дзеці такія сумныя заходзяць, бо зноў так крынкі, значыцца, гэтыя все прылады вясковыя, калыска, яны такія А у апошняй зале так раз открываюць куфар, а там, значыцца, тэлевізары, табе і колонкі, і ўсё. І это ўсё сенсорнае, і ім дазваляюць там і патыркаць, і паглядзець, і панарамы. Все паказваюць вельмі такі музей зараз абсталяваны па апошнім слове тэхнікі. Вось такая, і яно ўсё ідзе па віленскім шляху, правильно, шляху, па віленскім шляху, я яшчэ магу з канчаткамі блытацца. І як мы едзем туды да Залесся проста, то яшчэ распавядаем пра віленскі шлях і пра Вільню, і дзеці нарэшце у галаве ў сваёй складаюць Вільнюс і Вільню і пачынаюць разумець, што Вільня – гэта наш горад, Вільня наша. Вось, і другая вандроўка – гэта Цімкавічы Несвіж. Несвіж, зразумела, усім дзецям добра. Побач Цімкавічы – гэта музей Кузьмы Чорнага, ён такі невялічкі, але ён працуе, і там вельмі таксама маляўнічыя такія мясціны, і гэта нескладана зрабіць разам, Цімкавічы і Несвіж. Ездзілі мы з дзецьмі таксама у Мядзель, і толькі тады не прышчыпалі паставы, трэба было, канешне, але калі едзеш у Мядзель, то, па-першае, гэта неверагодная гэтая прыгажосць азёра, па-другое, там па дарозе Максім-Танк, і там, канешне ж, дубоўкавыя агароднікі і Манькавічы, а ў Манькавічах
ну, такие там не то, как сядзіба, месца, где была сядзіба, як у нас заўсёды на Беларусі, месца, где там нешта стаяло. Сядзібы друцкіх любецкіх, а друцкія і любецкія гэта такія беларусы, якія цішком, але прыбраліся на самы верх расійскай імперыі, прыкладам Манькавіцкі, друцкі, любецкі, і он заўсёды быў запрошаны на дзень народзінаў імператара. І дзеці, канешне, стоячы ў гэтых Манькавічах, пасярод гэтага манькавіцкага лесу, яны пранікаюцца павагай да ўсіх нашых, якія далятаюць да высот. Распрацаваны беларускамоўны маршрут слядамі друцка-любецкага. Так, вось у паставах, я думаю, што заўсёды можна звяртацца да спадара Ігара. Там наогул я менавіта ад яго гэтай ідэі ўзяла, калі ён мне расказваў, як ён з дзецьмі там ходзіць па вось гэтых месцах, і мы першай вандроўкай паехалі менавіта туды, бо я ўжо была так спадаром Ігарам падрыхтавана. Трэці момант, як мы іх на уроках, да, у вандроўках. Потым, канешне, музеі, усе любыя музеі, якія толькі ёсць у месцах доступа. Менскія музеі, канешне же, усе і гістарычныя, і мастацкія, яны, канешне, па-рознаму абсталяваныя. Яны, канешне, па-рознаму маюць там багацце сваё у сэнсе фондаў. Але гэта ўсё сваё, і добрыя экскурсаводы, у кожным музеі ёсць добры, выдатны экскурсавод. Добры, я, напэўна, перабіраю. З музеямі тады ясна. Потым наступны момант, гэта, канешне, тое, што мы запрашаем да сябе і маем права, і маем магчымасць запрашаць паэтаў-пісьменнікаў, якіх толькі заўгодна, яны ўсе ездзяць. І самае галоўнае з усіх гэтых мерапрыемстваў, гэта, канешне, наш уласны прыклад. То бок мае дзеці ведаюць, што я магу перайсці на беларускую мову пасярод урока, калі мне, я разумею, што гэта больш патрэбна. Яны чуюць, як я размаўляю па тэлефоне, калі мне тэлефануюць, і калі мне, прыкладам, тэлефануе беларускамоўны суразмоўца, я магу пайсці супраць прынцыпу, канешне, на уроках я не размаўляю па тэлефоне, але калі я бачу, што зараз мне патэлефануюць, я павінна буду адказаць па-беларуску, я падымаю, каб даць дзецям прыклад, што я ў побыце, у звычайным жыцці размаўляю па-беларуску. Са сваімі беларусаведамі я размаўляю толькі па-беларуску, каб і яны таксама размаўлялі па-беларуску ў настаўніцкай, дзеці гэта чулі, і каб дзеці наогул чулі, што нейкія людзі па-беларуску размаўляюць не толькі ў калыханцы. Так? І я ўжо завяршаю, і атрымліваецца так, што сапраўды, як я пісала ў Фейсбуку, бяжыць дзяўчынка па калідоры звычайнай гімназіі і крычыць: «Ганна Константиновна, тэрмінова другі нумар маладняка». Я, конечно, стаю і радуюсь, а мы просто, пішам навуковую працу, а у мяне гэтых навуковых працаў, конечно же, вельмі шмат, і я нічога не памятаю, кому я што патрэбна. І яна з мяне вытрасае гэты другі нумар маладняка. Дык калі дзеці вытрасаюць з настаўніка другі нумар маладняка, то ёсць шанец, што ўсё у нас з адукацыяй будзе добра. Выбачайце, што я перабрала час. Вельмі складана знайсці ў Фейсбуку, і там я дапамагу прывесці любых паэтаў, любых пісьменнікаў, дамовіцца. Звяртайцеся.